Гэта праект выдавецкага дома «Гомельская правда», абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын і раённых газет, прымеркаваны да 80-годдзя перамогі. Есть такой замечательный, уникальный проект Белорусского союза женщин «Девочье вино к миру». В этом проекте принимают участие молодежное крыло всех областных организаций и города Минска. И вот мы предложили свой проект «Ровесники Победы о времени о себе». Этот проект стал победителем республиканского конкурса. В результате этого проекта была издана книга, в основу которой положены истории и судьбы замечательных людей, которые родились в непростое время, в 44-45 годах. 27 герояў, 27 жыццёвых нарысаў, але за кожным цэлая эпоха. У кнізе сабраныя апавяданні пра тых, хто аднаўляў разбураную краіну. Урачы, настаўнікі, навукоўцы, вайскоўцы і простыя рабочыя. Менавіта яны вярталі да жыцця гарады і вёскі, сельскую гаспадарку і вытворчасці, рабілі перадавыя адкрыцці. Я нарадзіўся ў СССР у пераможным 45-м. Не гер, не містер і не сэр. Я быў таварышам заўзятым. Жыў, як усе, не шыкаваў. Але як бруд не пабядняўся. Жытло сям'і пабудаваў, дзе сын пад дрэвам усміхаўся. Жыў, як усе, і напаткаў. Чарнобыль і перабудова. Сівелы у роспачы блукаў, жыццё пражыўшы напалову. Цяпер жыву і як усе, сам кожны новы дзень планую. Збіраю шчасце па красе і перамогі стос натую. Героі выдання нашы землякі. Для кожнага гэта магчымасць звярнуцца да маладога пакалення, каб праўда пра людзей, якія заваявалі перамогу, а потым будавалі мірнае жыццё, захавалася і перадавалася далей.